Навучыць гаварыць тых, хто нічога не чуе. Школа-інтэрнат для дзяцей з парушэннямі слыху азначае 40-годдзе. Гэта адзіная ў Віцебскай вобласці спецыялізаваная установа такога кшталту. Сёння ёй займаюцца 116 дзяцей ва ўзросце ад 2 гадоў. Іх вучаць вымаўляць словы і размаўляць жэстамі, выкладаюць агульнаадукацыйныя прадметы і даюць магчымасць атрымаць прафесію. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун пабывала там, дзе міміка і жэсты дакладней, чым словы. Фа. Фа. Попробуй сам. Фа. Колькіх дзяцей за сваю кар'еру Людмила Романова навучыла гаварыць, зараз і не падлічыш. У школе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннямі слыху яна працуе 3 дзесяткі гадоў. Кожны урок дэфектолага індывідуальны і патрабуе дасканалай падрыхтоўкі. Навучыць вымаўляць гукі тых, хто нічога не чуе, карпатлівая праца. Терпение надо, жалко их. Детки не слышат, они стараются, мы можем, как можем, мы помогаем им, чтобы они научились говорить. Это очень важно, потому что они потом пойдут в общество. Дзяцей з праблемамі слыху ў школу-інтэрнат прымаюць з 2гадовага ўзросту. Карэкцыйная работа пачынаецца з дашкольнага аддзялення і працягваецца яшчэ 12 школьных гадоў. Усе звычайныя агульнаадукацыйныя прадметы тут выкладаюць асабліва з дапамогай жэстаў і эмоцый. Обязательно сидят полукругом в нашей школе дети перед учителем, для того, чтобы видеть глаза, видеть губы, видеть эмоции на лице педагога, для того, чтобы постоянный контакт глаза в глаза сохранялся на протяжении всего урока. Свая спецыфіка тут і ў рабоце з сем'ямі. Перад тым, як забраць дзяцей дадому на выхадныя, бацькі могуць пракансультавацца з педагогамі і псіхолагамі. Спецыялісты школы-інтэрната больш, чым проста настаўнікі. Он еще владеет специальными приемами, которыми может донести эту информацию до учащегося, имеющего нарушение слуха. Объяснить ему не только на математике знание формул решения задач, но и объяснить общечеловеческие понятия: любовь, дружба, взаимопонимание, страна, школа, семья. Это важно, потому что многие ребята живут в отрыве от семьи. Школьнікі асвойваюць прафесіі швачкі і цесляра, актыўна займаюцца спортам і творчасцю. Мясцовыя выпускнікі гонар настаўнікаў. Гэта прызёры творчых конкурсаў і пераможцы дэфалімпійскіх гульняў. Часцей за ўсё сярод іх гучыць імя Анастасіі Вязоўскай. У 2015-м яна стала віцэ-міс свету сярод людзей з праблемамі слыху. Будучы выпускнік Уладзіслаў Кузняцоў марыць пра кар'еру зубнога тэхніка, і шлях да гэтай мары аказаўся няпростым. Я пришел в 7 лет, меня здесь научили спортом заниматься, учиться, читать, писать, говорить. И после школы я хочу поступить в зубной техник. Спасибо всем учителям, воспитателям. Сёння ў дзень нараджэння школы-інтэрната Уладзіслаў з аднакласнікамі будзе выконваць жэставую песню. І гэта асаблівае эмацыянальнае дзейства. Свята, як тут заўсёды бывае, не абыдзецца без сурдаперакладчыка. Аднак урачыстасцям ён не перашкодзіць. І выпускнікі розных гадоў, і педагогі-ветэраны збяруцца, каб павіншаваць школу-інтэрнат з 40-годдзем. Вольга Шмаргун, Олег Чарняк, навіны, Віцебск.